Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 15. Валатава, вакзал. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Вуліца Петруся Броўкі. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што пры чаканні транспартнага сродку або пасля выхаду з яго пасажыр не павінен знаходзіцца на краі пасадачнай пляцоўкі або тратуара. Прыпынак – Вуліца Петруся Броўкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Вуліца Агарэнкі. Паважаныя грамадзяне, захоўвайце чысціню ў салоне і на прыпынках грамадскага транспарту. Прыпынак – Вуліца Агарэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Вуліца Каменшчыкава. Прыпынак – Вуліца Каменшчыкава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Вуліца Крупскай. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак – Вуліца Крупскай. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Прафесійны ліцэй будаўнікоў. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 15. Валатава, вакзал. Прыпынак – Прафесійны ліцэй будаўнікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Гомель-Вадаканал. Прыпынак – Гомель-Вадаканал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Свята-Троіцкі храм. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак – Свята-Троіцкі храм. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». Прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Універсітэт імя Францыска Скарыны. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Універмаг Гомель. Прыпынак Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Фабрыка 8 сакавіка. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што пры чаканні транспартнага сродку або пасля выхаду з яго пасажыр не павінен знаходзіцца на краі пасадачнай пляцоўкі або тратуара. Прыпынак Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Прыпынак Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Медтэхніка. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак Медтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вакзал. канцавы. Прыпынак Вакзал. канцавы.